Дзень добры, шаноўнае гаспадарства. Даўненька мяне тут не было, аднак. Ды зараз я паказваю вам відэа з мінулай яшчэ вясны, якое толькі зараз вырашыла змантаваць. Але у мяне ёсць пляны падарожжаў на будучыню. Паглядзім, ці дастаткова будзе імпэту, каб іх ажыццявіць. Ну, а пакуль што паглядзіце, як я ў апошнія дні выставы адправілася ў музей, бо выстава тая была прысвечана дызайну тэатральных касцюмаў, і адным з прадстаўленых творцаў быў Леў Бакст, мастак, што паходзіць з Беларусі. Я, дарэчы, менавіта ў Менску ўпершыню яго працы і ўбачыла. Нават дагэтуль маю магніцік на халодню з ягонай карцінай. Anyways, спадзяюся, вам цікава паглядзець на паркі і музеі Сан-Францыска. Enjoy! Нічого не видно за туманом, нічого не видно, тільки видно дуба зеленого, тільки видно. Ему само обвалилось с древа. Але глядите, какая велизарная громка. О май год, what have I done? Я вся теперь желтая. Я нават думала взять ее с собой. Так, там люди на меня глядят и думают, что за порядка. Oh my god, oh my god, oh my god. I'm almost there. І самоліт вельмі ў тэму. Так, а чи могу приблизить кораблик? Йоу-йоу-йоу. Прывітанне. Нешта я уже пачала сумнявацца. Хадзіць па неафіцыйных сцежках гэта не самое разумное решение. Главное, тут два варианта. Еще налево можно было паспрабаваць. Поглядим, коли тут проходу нема. Так, мне здаецца, проходу докладно не будет. I mean, what the hell is going on there? Okay. Ну, проходим все ближе и ближе. Я з іншого боку зараз паспрабую. We did it.
Каб вы разумелі памер лісцяў. Так, зараз я полезу сюди. Я могу альбо глядеть под ноги, альбо здымать. Ну що, зараз поїду до хати на тролейбусі спочатку. Не пераключайцеся, бо ў дадатак я яшчэ пакажу, як я хадзіла ў верасні на канцэрт адной вельмі класнай спявачкі з Бразыліі.
instrumento da arte, que o meu corpo seja parte do propósito do universo em mim. Que eu seja o que meus ancestrais sonharam e que seja sempre assim. Disse pra ela que ela era especial e que eu ia roubar ela mesmo sem ter R$1. Ela me faz feliz, me dá asas pra voar. Vamos sair daqui sem ter hora pra voltar. Quem foi que definiu o certo e o errado, o careto, o descolado, a beleza e o horror? Quem foi que definiu o preto e o branco, o que é mal, o que é santo, o ódio e o amor? Cada um é dono da sua história. Quantos gigas de memória você separa pra sua dor, hein? Haja, sinta, ame do seu jeito, tem orgulho no seu peito, se orgulhe do amor, meu bem. Escolha pra sua vida só aquilo que faz bem. Nunca mude sua cabeça pra nada a ver com ninguém. Então tem contas e tem paga suas contas, evita qualquer tem. Escolha pra sua vida só aquilo que faz bem. Nunca mude sua cabeça pra nada a ver com ninguém. Então tem contas e tem paga suas contas, evita. Sempre deixar pra amanhã, deixando pra amanhã. Sempre deixando pra amanhã. E nós, as mulheres pretas, que só serve pra você mamar na teta. Ama de leite dos francos, só mama leite quando mandou a minha lá pro... Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Can you sing? Ну і потім я скористалася магчимасцю пашпацыраваць па заліву і даехаць да Окленда на пароме.